17 верасня, аўторак, Белсад-Зум, Віталь Бабін. Вітаю, шановне господарство. Галоўныя навіны дня і аналітыка цягам бліжэйшай паўгадзіны вашай увазе. Вызваленне чарговых палітвязняў. Каму дыктатар пасылае сігнал і чаму гэта робіць паступова? Дзень народнага адзінства. Ці ўдалося аб'яднаць беларусаў за 3 гады існавання свята? Прапаганда запустила новый канал. Навіны про Лукашенко будуць круціць і 24 гадзіны на сотні. Прапагандысты агучылі прозвішчы яшчэ 10 палітычных зняволеных, якія напярэдадні выйшлі на свабоду. Агулам Лукашенко учора памілаваў 37 палітвязняў. Відавочна, што перад будучымі выбарамі гэтыя сігналы скіраваныя на захад. А што рабіць самым беларусам у гэтай сітуацыі? Вашай увазе каментарыі блогера Сцяпана Пуцілы и кіраўніцы проекту «Сумленные люди» Алены Живоглот. Лукашенко еще от выборов 2020 года не успел отойти, а уже готовится к 25-му. Да, конечно, нужно готовиться к выборам и активистам, и лукашистам, потому что то, что происходит в Беларуси, оно никуда не делось. И то, что было в 2020 году, недовольство людей, да, оно сейчас притуплено, оно сейчас незаметно, но люди продолжают хотеть свободы, хотеть перемен. Часть людей выехала, но выросло новое поколение, и которое видит, как живут свободные страны, и хочет тоже жить свободно, достойно и богато. Я сама лично думаю, что Лукашенко сам пойдет на выборы. Независимо от того, какой это сценарий. Даже если Лукашенко решит провернуть трюк с тем, чтобы были так как бы кандидаты типа спойлер, да, мы понимаем, но кандидаты не он, это имитация выборов, имитация демократии, она ему, Лукашенко, все еще нужна, и к этому нужно так относиться. З намі на сувязі Юрий Дрека-Хруст, палітычны аглядальнік Радыё Свабода. Спадар Юрый, вітаю вас. Прывітанне. Ваш калега з Радыё Свабода Валер Карбалевич кажа пра вызваленых палітвязняў наступнае. Расцягнулі гэты працэс на 3 месяцы, каб усе, каму трэба, пачулі і пабачылі гэты працэс. Ці вы згодныя з такім меркаванням і ці пачулі Лукашенко? Ну, сапраўды, это крыху дзіўнавата зроблена па шчырасці, таму што 4 разы на працягу 3 месяцаў гэта як бы многавата для проста пробнага шара. З іншага боку, для таго, каб кардынальна змяніць паводзіны, паказаць, што сітуацыя кардынальна мяняецца, для этого трэба, па ідэі, было вызваліць некалькі соцень чалавек. Але, магчыма, у Лукашэнкі свой погляд на это, магчыма, ёсць пэўныя супрацьдзеянні ўнутры апарата, які кажа, што лейцы нельга распускаць, як бы оно чаго не здарылася. Але я думаю, што як-ніяк это у любым выпадку сігнал, і магчыма в бліжэйшы час, а можа яны ўжо, магчыма, будуць нейкія раунды перамоваў. Вось бліжэйшы час спадар Рыжанкова адпраўляецца ў Нью-Йорк на Генасамблею, а магчыма, там будуць нейкія сустрэчы, на якіх ён як бы можа агаворваць, абмяркоўваць нейкія варыянты. Магчыма, нейкай платы і за гэтае вызваленне, а магчыма, і за працяг. Але агулам, калі мы кажам пра гэтае вызваленне, гэта які план у Лукашэнкі? Бо блізка прэзідэнцкія выбары, бо Лукашенко думае, што Расія можа прайграць у вайне з Украінай. Ці, можа быць, проста для падстрахоўкі ён усё гэта робіць? Бо проста настаў час вызваляць палітычных зняволеных. Ведаеце, сам па сабе этот час ніколі не настае. А з чаго? Сядзяць і сядзяць, сядзелі 4 гады, і хай далей сядзяць. Моя гіпотэза, я не настойваю на ёй, ее цяжка даказаць. Але у мяне такое ўражанне, што прынамсі у часткі беларускай уладнай эліты, а магчыма, і ў галаве самога Лукашэнкі, ёсць такая думка, што тое, што адбывалася 4 гады апошнія, включаю 2020 год, это некая ненармальнасць, это неправильно, так не павінна быць. Магчыма, у некага старэйшага пакалення ёсць яшчэ памяць
про 20-й з'їзд партії, який якби викрав культ особи і знищення у тим комуністичної еліти. І ну от якби не хочеться вертатися у до 20-го з'їзду епоху, а хочеться нормальності. От так, як було, скажімо, в 19-му році. 2019-му, ну так, була диктатура, але, ну, якби політв'язнів не було, адносіни в громадстві були, ну, в принципі, приймальні, не було супрацьстояння двох часток громадства. З Заходом були нормальні стосунки, з Росією. Ну, вот это норма. І, магчыма, ёсць якби ідэя, жаданне, ну, вернуцца туды. И тады вот эти вызволении, они вписываются в больш широкий контекст, больш широкий план. Я не настаиваю, что, что так это и есть. Але само по себе вызволение, яно якби, это не той товар, за который шмат заплатят. Особливо зараз, бо санкции ж яны розныя, и як большая их частка уведенная не за порушение прав человека, не за політв'язнів. Есть санкции за самолет, есть санкции за миграционный кризис, есть санкции, большая частка санкций за войну. И тому вот просто за вызволение політв'язнів, ну, большую частку не здымуть. Нават в идеальной ситуации, когда скажут, окей, да, мы готовы. А вот за некий больший план, за некую іншую якость громадского життя, як, до речі, було у 8-му і у 15-му годі. Тоді ж не просто визволяли політв'язнів. Ви ж пам'ятаєте, що, ну, там казали, що це не така лібералізація, недостаткова, но якби ситуація в громадстві була не така, як зараз. І не така, як до цих подій. Магчыма, у некага там ёсць такая думка, што, маўляў, ну а што, ну мы перамаглі, і давайте скончым эту войну. Тады хто ці што перашкаджае Лукашэнку вярнуцца ў 2019 год? Сілавікі, Масква ці, можа быць, нейкія іншыя фактары? Я думаю, што сілавікі, бо яны не зацікаўлены в такім развіцці падзеяў. Для іх тэрор – это зорачкі, это кар'еры, это грошы, это уплыў. А так, а навошта яны в такой колькасці, з такім статусам? А акрамя таго, ну, ведаеце, у самога Лукашэнкі, я думаю, ёсць пэўны страх. Нічого-то конкретно. Не там конкретно там Тихановскай, ці Бабарыкі, ці чагосьці іншага, а вот... Полка Каліновскага. Навряд ці полка Каліновскага. Навряд ці полка Каліновскага. Чагосьці нечаканага. Вот ведаеце, в 15-м годзе вызволілі Статкевіча, да? Ну вот Статкевич в 17-м годзе сваю ролю адыграў. А в 20-м годзе адыгралі ролю сваю зусім іншыя людзі, пра якіх в 15-м в галаву не прыходзіла, што старшыня Газпромбанка і школьная настаўніца раптам стануць галоўнымі фігурамі, а не Статкевич. Ну, то, можа, ён тады баіцца проста паўтору падзеі 20-го ў 25-м, вось і ўсё. В пэўным сэнсе так. Вот логика такая. Я отпущу лейцы, и все посыпется. Все может посыпаться. Особливо на фоне войны. И тому, як бы, оно вот так вот и робится. Робится крок, один маленечкий крок, другий крок. А вот як это ўспрымуць люди, а як это ўспрымуць силовики. А ці не пачнуць яны, як бы, вельмі лояльна, але, ну, казаць, ну, Александр Григорьевич, раптам наступным разам мы вас не зможам абараніць. Вот. Спадар Юрик, калі вяртаемся вось да тэмы палітвязняў, адстаўка Вольгі Гарбуновай з аб'яднанага пераходнага кабінету, як ацэньваеце ейную ролю ў гэтым працэсе вызвалення палітвязняў, ды ўвогуле у працэсе дапамогі палітвязняў, і ці можа хтосьці прыйсці на ейнае месца, хто, уласна, зробіць гэтую працу больш эфектыўнай? Ну, ведаеце, якую конкретную роль она адыгрывала, я по шчырасці дакладна не ведаю. Хотя чуў разныя чуткі, што она удзельнічала ў некаторых перамовах. Может быть, не асабіста, але ўскосна. Не тое, што она за
за столом там сядзела, размаўляла з Рыжанковым ці Лукашэнкам, ну, мела дачыненне. Ну, это, магчыма, чуткі. Вось. Але я думаю, што такі вот фінал яе кар'еры, яе службы, ну, он быў таму, што яе пазіцыя, у тым ліку адносна вызвалення, палітычная пазіцыя, вельмі істотна адрознівалася ад пазіцыі іншых чальцоў кабінету. Пасля, здаецца, першага ці другога вызвалення яна публічна заявіла, што это жест гуманнасці, як-ніяк. Ну, а іншыя чальцы, вот мы учора чулі заяву Латушкі, што это ввогуле не памілаванне, што дзякаваць тут няма за што. Но бо людзі невінныя, правда? Лукашенко як бы кажа, што ну вы меня кшталту аддзячце, вы мою гуманнасць адзначце, і далей Латушка піша, і некаторыя прадстаўнікі Демсіл вторят ему. Ну, так бы мовіць, тут адресат ясна хто. Прынамсі Вольга. Вось. Ну, як бы она не одна, многие такую позицию займают, что первое это вызволение политвязняў. Вот. Но я думаю, что это как бы каменьчик у яе огород. Ну и вот, как бы, как казали в советские часы, оргвыводы. Я думаю, что было вырашено, что ее позиция несумяшчальна с агульной линией кабинету. Ці яна сама вырашыла, што яна не можа казаць тое, што яна думае, так як яна бачыць сітуацыю в тых умовах, которые у якіх она апынулася. Ну, а што тычыцца як бы яе пераемніка, тут розныя варыянты могуць быць. Бо справа ў тым, што, ведаеце, прызначаць на тему вызвалення палітвязняў чалавека, які будзе гаварыць, што палітвязняў вызваліць тады, калі як бы рэжым зламаюць санкцыі, ну, як бы, тут это магчыма, но тады, уласна, не вельмі шмат працы будзе гэтаму чалавеку, так выглядае. Зрэшты, спадарню Вольгу мы спрабавалі сёння таксама запрасіць у наш эфір, аднак она не адказвала на нашае тэлефанаванне. Спадар Юрый, дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Рэжым Лукашэнкі сёння адзначае гэтак званы Дзень народнага адзінства. 85 гадоў таму, 17 верасня 1939 года, войскі Савецкага Саюзу ўвайшлі на тэрыторыю Польшы. Адным з вынікаў гэтых падзеяў стала ўз'яднанне земляў сучаснай Беларусі. Дзяржаўным святам гэты дзень Лукашенка прызначыў у чэрвені 21 года. Штучнае святкаванне навязанага беларусам Дня адзінства прапаную паглядзець без каментара. Беларусь для меня – это родной край с богатой историей и доброжелательными людьми. Картошка, сало, огурец, красивый замок и дворец. Беларусь – это ты! Беларусь – это мы! Беларусь вперед, за тебя горой твой народ! З намі на сувязі гісторык Александр Пашкевіч. Спадар Александра, вітаю вас. Вітанне. Улады выпусцілі метадычку пра тое, як трэба святкаваць Дзень народнага адзінства. Там таксама распавядаюцца пра падзеі 85-гадовай даўніны, вельмі шмат маніпуляцыяў, гістарычных падтасовак. На ваш погляд, на каго разлічаныя такія маніпуляцыі, ці могуць яны спрацаваць? Ну, відавочна, што гэтыя маніпуляцыі разлічаныя на ўнутраную аўдыторыю, на тых людзей, якіх рэжым хоча пераканаць у сваёй рацыі, у тым, што ён як бы закліканы самой гісторыяй кіраваць Беларусю, што кругом ворагі, што яны там ніякай там спавагі да Беларусі не маюць і хочуць там рэваншу паўтарыць. Таму ўсё гэта падпарадкавана, і само гэта свята, якое абвешчанае, і
інтэрпрэтацыя ягоная з боку ўладаў, яна менавіта вось такую мэту пераследуе, набыць такім чынам пэўную такую легітымнасць у вачах насельніцтва. Улічваючы тое, што Польшча з'яўляецца такім дастаткова бескампрамісным праціўнікам лукашэнкаўскага рэжыму і ўспрымаецца як адзін з галоўных такіх ворагаў, ну, то натуральна, што гэта ўсё, што гэта дата і ўвесь наратыў звязаны з ёю, ён скіраваны менавіта на тое, каб даваць ось такія, ну, прадстаўляць яе ў якасці такога спрадвечнага ворага. А калі мы паглядзім уласна на дзяржаўнае святкаванне, вось на гэты дзяржаўны пафас, які мы бачым сёння на вуліцах Менску і іншых гарадоў, ці яны адпавядаюць уласна самім падзеям 85-гадовай даўніны? Ну, вядома, што тут пры афіцыёзнай такой інтэрпрэтацыі у найлепшым выпадку замоўчваецца або там згадваецца вельмі пазітыўна ці помільгам это вот пакт Ріббентропа-Молата, то гэта вось нібыта там Савецкі Саюз быў настроены мірна, ніякіх там не перадзелаў Еўропы праводзіць не збіраўся, і вось только тут немцы развязалі вайну і прыйшлі на абарону гэтага насельніцтва заходнебеларускага, рэалізавалі акт гістарычнай справядлівасці і гэтак далей. Ну, мы ведаем, што з гісторыі па фактах, што было трішачку інакш, як мінімум, што гэтую другую светную вайну фактычна развязалі два бакі. Гэта гітлераўскі Германія і сталінскі СССР, то быў гэты пакт з сакрэтнымі пратаколамі, паводле якіх дзялілася ўсходняя Еўропа на сферы ўплыву. І гэта 17 верасня было этап гэтага рэалізацыі гэтых планаў. Таму тут я думаю, што гэты пафас ён дастаткова ў гэтым плане недарэчны, таму што рабілі фактычна злачынныя рэчы рабілі тагачасны сталінскі рэжым. Ну а тое, што адначасова гэта ўдалося ў прынцыпе зрабіць пазітыўную справу для Беларусі аб'яднання гэтай тэрыторыі, то гэта ўжо было таким другасным фактарам у тых падзеях. Гэта не тое, што это задумвалася, не тое, для чаго это рабілася. Сёння Лукашенка раздае дзяржаўныя ўзнагароды, акурат прымеркаваныя да Дня народнага адзінства. Гэта прадстаўніком галіны адукацыі, спорту, навукі і у тым ліку сілавікам, людзям у пагонах. Ён кажа, што гэта і ёсць адзінства, калі кожны сканцэнтраваны на сваіх мэтах і задачах. Атрымоўваецца, што адзінства, пра якое кажа Александр Лукашенко, можна дасягнуць толькі міліцэйскімі дручкамі ці як? Тут скажам шчыра тое, што гэта слова адзінства, якое пастаянна ўжываецца і ў назве свята, і ўвогуле у такой рыторыцы афіцыйнай, то гэта вельмі цынічна, вельмі крывадушна, таму што насамрэч, конечно, ніякага адзінства ў сучасным беларускім грамадстве няма. Наадварот, існуе глыбокі раскол, пры якім частка грамадства на чале з уладамі дзяржаўнымі яна проста сілай прыдушыла другую частку грамадства, не дала ёй слова, пераследуе, рэпрэсуе і гэтак далей. Ну, з пункту гледжання, скажем так, той практыкі, якая апошнія гады прымяняецца уладамі, і то па вялікім рахунку яны ўспрымаюць так, што народ, які адзіны, гэта толькі тая частка, якая падтрымлівае Лукашэнку. Ну і з пункту гледжання, конечно, такога, калі там ацэньваць, што ўсе астатнія это не народ, гэта не тыя, да каго варта прыслухоўвацца, то, безумоўна, шанаванне тых жа сілавікоў аналагічнае, таму што гэта частка народа, якую Лукашенко лічыць адзінавартым, скажем, сваёй увагі і залічэння ў склад народу, яна трымаецца, конечно, на гвалце, і сілавікі ў ім займаюць такое вельмі прыкметнае месца на дадзеным этапе. Агулам, калі глядзець з гістарычнага пункту гледзяшча, ну і, напэўна, з нейкага агульнасацыяльнага, ці патрэбны беларусам такі дзень, як Дзень народнага адзінства, калі патрэбны, то калі яго варта адзначаць?
Я думаю, што дзень адзінства патрэбны тады, калі адзінства сапраўды ёсць, калі яно нейкім чынам праяўлялася. А у грамадстве, дзе няма адзінства, што можа змяніць, это такі фармальны дзень. Таму калі у нас адбудзецца нейкія падзеі, якія засведчаць тое, што беларусы адзіныя, беларусы нечага дасягнулі, дзякуючы гэтаму адзінству, тады я думаю, што гэты дзень будзе патрэбен і будзе запатрабаваны. Але ён павінен з'явіцца натуральна, а не штучна, як і любое свята. Заўсёды мы зазіраем не толькі па гэтаму дню, але па іншых памятных датах, што калі там проста штучна хтосьці яго спрабуе навязаць, накінуць, то яго святкуюць, яго адзначаюць, часам з-пад палкі, часам проста нейкімі. Калі выходны дзень ёсць, то і ахвотна, нічога супраць не маюць таго, каб ён быў, але ў душы гэта ўсё не прыжываецца. Проста гэта, і калі мяняецца нейкая сітуацыя, калі проста хтосьці яго адмяняе, то ніхто за яго не трымаецца. І гэты дзень народнага адзінства аб'яўлены, які сёння адзначаецца, я думаю, з той самай катэгорыі, які не ідзе знізу, ідзе зверху, ніякіх там з ім не звязана народных рытуалаў, ніякіх там скажем, незалежных ад дзяржавы традыцый. Таму я думаю, што яго будзе вельмі цяжка у Беларусі прышчапіць так, каб ён святкаваўся ад душы. І я пакуль што не бачу таксама іншага такога дня, які менавіта дня народнага адзінства, які б можна было б альтэрнатыўна святкаваць. Я спадзяюся, што ён у нас наперадзе. Наперадзе такі дзень у ўсіх беларусаў, пакуль святкуюць беларусы тое, што ёсць. Дзякуй вялікі за гэтую размову, спадар Александр. У гэтак званай ДНР, акупаванай расейцамі частцы Донецкай вобласці Украіны, плануюць завочна судзіць байца палка Каліноўскага Яна Дзюрбейку паводле артыкулу аб удзеле найміта ва ўзброеным канфлікце. Ваяра абвясцілі ў вышук, хоць ён заставаўся ў расійскім палоне. Дзе цяпер беларусы, чаму расейцы абвесцілі яго ў вышук, невядома. Пра іншыя падзеі ў скароце. Прынамсі 17 чалавек загінулі з-за паводак у цэнтральнай Еўропе. Аб ахвярах паведамляецца ў Чэхіі, Польшчы і Аўстрыі. На ўсходзе Румыніі пад ваду сышлі цэлыя вёскі. Да вялікага разліву Дунаю рыхтуецца Вугоршчына. Чакаецца, што далей шторм Борыс рушыць на поўдзень Італіі. Тым часам у залітых у выніку паводкі рэгіёнах Польшчы абвешчаны стан стыхійнага бедства тэрмінам да 30 дзён. На дапамогу пацярпелым будзе выдаткавана каля 260 мільёнаў долараў. Беларускага журналіста Андрэя Мялешку разам з дачкой дэпартавалі з Грузіі. Уначы яны прыляцелі ў Варшаву. У спецыяльным памяшканні аэрапорту Кутаісі беларусаў пратрымалі болей за 20 гадзінаў. Напярэдадні Мялешка разам з дачкою вяртаўся ў Грузію пасля кароткай паездкі ў Польшчу. Але ў краіну, у якой сям'я пражыла апошнія 3 гады, іх не прапусцілі. Дзяўчынку нават не аддалі маці, якая прыехала ў аэрапорт з Батумі. У дакументах аб дэпартацыі забарона на ўезд тлумачыцца, цытата, іншымі прычынамі. Праца дзеля ваеннага, палітычнага, дыпламатычнага і эканамічнага напаўнення плану перамогі працягваецца. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі таксама дадаў, што на наступным тыдні дакумент, які складаецца з 4 асноўных пунктаў, будзе прадстаўлены саюзнікам і ў прыватнасці Джо Байдену. Гаворка ідзе аб бяспецы Украіны, аб яе геапалітычным месцы, ваеннай і эканамічнай падтрымцы. Тым часам выданне «Таймс» піша, што без згоды ЗША Вялікая Брытанія не дазволіць Украіне выкарыстоўваць ракеты супраць военных целяў у Расіі. Ліга чэмпіёнаў у абноўленым фармаце вяртаецца на футбольныя палі старога свету. Галоўная рэформа турніру, на якую наважыўся УЕФА, адмова ад групавога этапу ў яго звыклай форме. Раней на групавой стадыі ўдзельнічалі 32 каманды, падзеленыя на 8 групаў па 4 ў кожнай. Сёлетняга сезону ўжо 36 клубаў будуць гуляць у агульным этапе Лігі чэмпіёнаў, на якім правядуць па 8 матчаў. Сёння пройдуць 6 двубояў. Адзін з топавых адбудзецца ў Італіі, дзе Мілан прыме Ліверпуль. У Беларусі ад сёння пачаў трансляцыю новы тэлеканал «Першы інфармацыйны». Паводле прапагандыстаў, гэты медыапраект будзе круглыя сотні асвятляць галоўныя навіны Беларусі і свету.
Паводле кіраўніка белтэлерадыёкампаніі Івана Эйсманта новы канал засяродзіцца на навінах і інфармацыйна-аналітычных выданнях. Мяркуючы з апублікаванай праграмы, навіны на першым інфармацыйным будуць выходзіць практычна кожную гадзіну. Напрыклад, запоўніць эфір надумалі праграмамі Ксеніі Лебедзевай «Гэта іншае». Іх за першы тыдзень пакажуць ажно 9 разоў. Роўна столькі ж гледачы пабачаць на кантролі прэзідэнта. Плануюць паказваць дакументальныя і мастацкія фільмы, а таксама іншыя праекты. Пакуль канал будзе трансляваць толькі ў Беларусі, для міжнароднага эфіру застанецца Беларусь-24. Паводле Эйсманта ў перспектыве не выключаны вывад новага тэлеканалу на міжнародную трансляцыю і нават запуск англамоўнага. Навошта ўладам спатрэбіўся яшчэ адзін тэлеканал? Сваімі думкамі на гэты конт падзяліліся доктар палітычных навук, дырэктар Інстытуту палітычная сфера Андрэй Казакевіч і медыядаследніца, доктарка навук Ірына Сідорская. Нельга ж прызнаць, што, напрыклад, рэпрэсіі гэта з'яўляецца часткай выбарчай кампаніі, што гэта ўсё і з'яўляецца асновай, палітычнай асновай гэтага палітычнага працэсу. Таму сама по сабе заява, што медыа будуць мець вялікае значэнне, яна зразумелая. І, канешне, яны будуць мець. Прычым, напэўна, калі параўнаць стан дзяржаўных медыа ў 2020 годзе і 2024 годзе, можна сказаць, што зараз гэта дзяржаўная ідэалагічная інфармацыйная машына, яна больш арганізаваная, яна больш актыўная, значна больш агрэсіўная. Цяжка сказаць, больш эфектыўная, таму што тут ёсць вельмі розныя ацэнкі. Але тым не менш, прынамсі на публіке, прынамсі з пункту гледжання фармулявання месседжаў і актыўнасці іх прасоўвання ў грамадстве, гэта сістэма значна больш арганізаваная. Прапаганда працуе для таго, каб кіраваць грамадскай свядомасцю, кіраваць грамадскім меркаваннем. Гэта значыць змяняць яго ў патрэбным уладзе накірунку. А для гэтага як бы падыходзяць любыя сродкі. Гэта можа быць, думаю, не кожны дзень і не ў кожным матэрыяле такая шчырая хлусня, але гэта, зразумела, будзе маніпуляванне інфармацыі. Гэта значыць, што будуць парушацца стандарты журналістыкі і, напрыклад, будзе альбо сумесь дакладных фактаў і фактаў падробленых. Двухмесячная бегемотиха сталася зоркой социальных сеток у Таиланде. Турысты выстройваюцца ў велізарныя чэргі ў зоапарку, толькі каб убачыць гэтую жывёліну. Яна праславілася пацешнымі паводзінамі і мілым выглядам. Відэа пра жыццё бегемотихі на мянушку Мудэнг набіраюць у соцсетках мільёны праглядаў. Далей прапаную паназіраць без каментара. На гэтым ставім кропку, заклікаю каментаваць нашу трансляцыю і ставіць упадабанне, калі гэта для вас бяспечна. А я, Віталь Бабін, развітваюся з вамі, зычу спадарству добрага вечара.